Уладзімір Караткевіч. Бацькаўшчына. Дагарэў за брамай небакрай, месяц паміж воблачкаў плыве. Выйду зноў, як у мінулы май, басанож прайдуся па траве. Дымная сцюдзёная раса, цёмныя ў траве ад ног сляды, а такога рослага аўса я не бачыў доўгія гады. Бач, хмызы спляліся, як павець, светлякі мігцяць, гараць святлей. Перад тым, як звонка ў лозах пець, прачышчае горла салавей. Лашчыцца трава да босых ног, з дальніх паплавоў плыве ракой ледзь прыкметны сумны халадок. Подых юні, уходзячай маёй, паімчаць за ёю наўздагон, хоць і схопіш, усё адно падман. Дзе каханне тых мінулых дзён, весніх паркаў, бэзавы туман, нават шкадаванне, дзе яно? Зноў вясна, і жаль знікае зноў. Так губляюць пах перад вясной сохлыя сцябліны палыноў. Ціха цмокае ў сне рака. О, як добра, як прыгожа жыць! Раска, як русалчына луска, на вадзе ад месяца гарыць, а вакол травіцы роснай рай і бярозак белая сям'я. Мой чароўны беларускі край, бацькаўшчына светлая мая.